Я Марат Гаравы, журналіст, гісторык, педагог. Больш за 20 год займаюся даследаваннем курапатаў разам са сваімі сябрамі з грамадзянскай ініцыятывы экспертаў абароны курапатаў. І напісаў пра эту кніжку, якая выйшла ў мінулым годзе, называецца «НКВД забіваў курапатах». Ось. И поэтому для меня тема курапатовой наиболючая, улічваючи истории нашего роду, ну и в некой ступени, конечно, знакомая. Что такое вогуле курапаты? Курапаты – это место знаковое, ведомое не только в Беларуси, але во всем свете. Это место находится у былым старым хваёвым боры Брод на паўночна-ўсходнім ускрайку Менску, паміж Заслаўскай шашой і Менскай кальцавой аўтадарогай, дзе з 32 па 41 гады адбываліся сістэматычныя забойствы ахвяраў чырвонага тэрору. Яшчэ на пачатку 70-х гадоў мінулага стагоддзя мастацтвазнаўца Зенон Пазняк і інжынер-канструктар Евген Шмыгалёў дазналіся ад старажылаў вёсак Зялёны Луг, Цна, Ёткава і Дроздава пра даваенныя расстрэлы на адгор'і Менскага ўзвышша. Тады пра гэта публічна сказаць было рызыкоўна, але як толькі камуністычная ўлада захісталася і была вымушаная дапусціць пэўную свабоду слова, так званую галоснасць двухкосці, Пазняк і Шмыгалёў агучылі жудасную гісторыю ляснога ўрочышча. Дапамог выпадак. Увесну 88-га восьмиклассники Менской средней школы номер 171 Олесь Макрушин и Виктор Петрович, да ихний старейший сябра муляр Игорь Бага частяком бавили час у лихім броде и нават збегали с уроков. А калі на пачатку траўня хлопцы вырашылі зрабіць сабе сапраўдную партызанскую землянку, каб хавацца ад непагадзі, под двумя старымі ялінамі знайшлі прыдатную западзіну, сталі яе паглыбляць і потрапілі на невядомае масавае пахаванне людзей. Сярод чалавечых парэшткаў былі чарапы з аднолькавымі адтулінамі ў патыліцы. І вось пасля гэтых падзей 3 чэрвеня 88 году галоўны рэдактар штотыднёвіка Саюзу беларускіх пісьменнікаў літаратуры і мастацтва Анатоль Вярцінскі змясціў у газеце артыкул Пазняка і Шмыгалёва «Курапаты. Дарога смерці» з прадмовай народнага пісьменніка Беларусі Васіля Быкава. Артыкул пераконваў, што ў лясным урочышчы ў даваенныя гады савецкія органы бяспекі расстралялі тысячы ні ў чым не вінаватых людзей, нашых з вамі продкаў і суайчыннікаў. З гэтага моманта курапаты сталі вядомыя не толькі ў Беларусі, але і ва ўсім свеце. Была створана ўрадавая камісія, узбуджана крымінальная справа. У следчую групу пад кіраўніцтвам следчага асабліва важных справах пракуратуры БСР Зепа Бролішца увайшлі эксперты, у тым ліку археолагі Акадэміі навук. Упершыню на тэрыторыі СССР даследавалася месца расстрэлаў і могільнік ахвяраў палітычных рэпрэсій з выкарыстаннем спецыяльных археалагічных методык. Больш за 50 сведкаў пацвердзілі, што бачылі і чулі расстрэлы. Летам 88-га эксперты адшукалі 510 захаваных западзін, як мяркуецца, расстрэльных ямінаў, зрабілі эксгумацыю некаторых, знайшлі парэшткі шматлікіх ахвяраў. Аналіз парэшткаў і рэчаў, гумовы абутак, грабяні, зубныя шчоткі, гаманцы для грошай, гільзы, паказаў, што людзі забітыя ў 37-41 гадах. Стралялі ў галаву, як правіла, ў патыліцу, а таксама ў скроню і цемя. Большасць стрэлаў савецкая рэвальвера «Наган», табельнай зброі НКВД. Усе ахвяры цывільныя, з усходняй і заходняй Беларусі, магчыма, з краін Балтыі, в асноўным 40-50гадовага ўзросту мужчыны. Былі і жанчыны. Гэтыя і пазнейшыя раскопкі пацвердзілі высновы следства, што ў перадваенныя гады супрацоўнікі НКВД вывозілі ў курапаты людзей і там іх расстрэльвалі. Жыхары навакольных вёсак традыцыйна называлі курапатамі падковападобны ўзгорак, што ў канцы 30-х, пачатку 40-х быў пераважна ўзараны. Часткова зарослых хмызняком ён прылягаў да самага ўрочышча Брод з паўночна-ўсходняга яго боку.
Пасля другой сусветнай вайны гэты раней лысы ў двухкосці ўзгорах быў спачатку засаджаны невялікімі ялінкамі, хвойкамі і бярозкамі, а затым паступова зліўся з урочышчам Брод у адзіны хваёвы бор. А пасля адкрыцця ў бары ў 88-м месца масавых забойстваў ахвяраў сталінізму курапатамі сталі называць менавіта вот тую частку Броду, дзе адбывалася трагедыя. Ёсць две версіі паходжання назвы. Ад расліны кураслепу, магчымая дыялектная назва курапаты, і ад назвы дзікіх птушак курапатак. Я схіляюсь от менавіта да другой, так званай арніталагічнай версіі паходжання гэтага тапоніма. Паколькі архівы КДБ закрытыя, з адкрытых крыніцаў грамадству вядомыя імёны толькі 5 забітых у курапатах. Сярод іх Мардыхай Шулькес, Мойша Іясеевіч Крамер і Штам. 10 чэрвеня 1940-го у Гарадзенскім астрозе у іх былі сканфіскаваныя грошы, што пазначана на афіцыйных блянках квіткоў, знойдзеных в адным з курапацкіх пахаванняў у траўні 98-го. Найбольш верагодным часам расстрэлу гэтых ахвяраў археолог Олег Ёў лічыць лета, раннюю восень 1940-го. Вызначана, што ў курапатах адпаведна 22 і 27 лістапада 1937 году былі забітыя менчукі, муж і жонка Сцяпан і Соф'я Жукоўскія, абвінавачаныя ў супрацу з польскай выведкай. Гэтыя невінаватыя людзі, планавік-эканаміст з органаў сацыяльнага забеспячэння і хатняя гаспадыня, былі рэабілітаваныя толькі праз 22 гады. Людзі самі ўшанавалі ў курапатах памяць ахвяраў НКВД, у тым ліку сваіх дзядоў і бацькоў, месца спачыну якіх невядомае. У урочышчы цяпер больш за 1000 крыжоў і іншых памятных знакаў ушанавання, пастаўленых людзьмі з усёй Беларусі і шэрагу замежных краінаў. Прычым грамадства не толькі узвяло ва ўрочышчы народны мемарыял, але даглядае і бароніць яго. Курапаты – сімвал людскіх пакутаў, грамадскага пакаяння і нацыянальнага адраджэння. Гэтае месца нагадвае, што ў адрозненне ад дэмакратыі з яе цярпімасцю, павагай да правоў і свабод чалавека, дыктатура трымаецца на нецярпімасці, бясправі чалавека, на гвалце палітычным, эканамічным, фізічным і духоўным. Усіх наведнікаў курапатаў аб'ядноўвае жаданне больш ведаць пра ўрочышча. І ва ўсіх раённых цэнтрах усходняй Беларусі, абсалютна ва ўсіх, ёсць такія месцы. Яны дзе захавались, дзе не захавались, але сведчанні ад іх, пра іх, дайшлі да нашых часоў. Вот это трэба памятаць, каб у нас такого больш ніколі не паўтарылася.